Целы 4 амерыканскіх салдатаў знайшлі ў Літве. Усе 4 ўваходзілі ў экіпаж аўтамабіля, які затануў у балоце каля палігону. Салдаты зніклі без вестак 25 сакавіка падчас вучэнняў на палігоне. Броняваны аўтамабіль, які патануў у балоце, выцягнули. Bus atlikti procesiniai veiksmai, šarvuotis bus pašalintas. Čia taip pat bus šios operacijos dalis, kaip jo pačio šarvuočio išvežimo, kadangi sunki transporto priemonė, todėl užkrovimas, išvežimas irgi pareikalaus tam tikrų pajėgumų ir planavimo. Сотні амерыканскіх і літоўскіх службоўцаў былі залучаныя ў пошукавую аперацыю. Навучальная зона знаходзіцца каля мяжы Літвы з Беларуссю. Літва, якая ўваходзіць у НАТО, прымае каля 1000 амерыканскіх вайскоўцаў. Сілы ЗША знаходзяцца ў Літве ў рамках аперацыі Atlantic Resolve. Вайсковыя дзеянні накіраваныя на стрымліванне Расіі. Памяць загінулых вайскоўцаў ушанавалі каля амбасады ЗША ў Вільні.